Вітаю усіх на канале Свобода Премиум. Я называюся Ян Максимюк, а на сувязі з нами Сергей Будкин. Привітання, Сергей. Да, привітання, Ян. Сергей Будкин у мінулым ініціатор і менеджер шматлікіх культурних праектаў праграмы Беларусі, стваральнім сярод іншага вядомага аматарам музыкі інтэрнэт-парталу Тузін Гітоў. А з нейкага часу Сергей прабывае за межамі Беларусі, дзе арганізаваў фонд культурнай салідарнасці для пацярпелых ад палітычнага пераследу дзеячоў і творцаў культуры. А цяпер, як мы нядаўна даведаліся, фонд культурнай салідарнасці ператварыўся у Раду беларускай культуры. Ну і пра гэтае ператварэнне мы хочам з ім пагаварыць. Сергей, калі мы гаварылі з вами ў лютым, вы казалі, што вы адзін з кіраўнікоў фонду культурнай салідарнасці. Ну а цяпер, як я разумею, вы аднаасобны кіраўнік Рады беларускай культуры, так? Ну, тут цяжка наогул разважаць пра нейкае кіраўніцтва, бо я не прызвычыўся да гэтага, я ніколі не працаваў, в прынцыпе, у нейкіх установах і структурах, да, і працоўная кніжка у меня просто лежала там, я не ведаю нават, дзе яна зараз, так, поэтому мне цяжка тут, ведаеце, заявіць, што я кіраўнік там нечага, бо гэта ад пачатку структура была з нейкай гарызантальнай такой сувязю, таму што у меня слово вертыкаль як бы ў дачыненні да структуры кіравання, ну не как бы засмучае слово само по себе. Поэтому так сталося просто, что я узял адказнасць і быў гатовы да гэтага на пачатку самой дзейнасці, бо трэба было адбудаваць дзейнасць гэтай структуры, каб дапамагчы людзям, так. На пачатку стаяла такая мэта — хуткая дапамога людзям са сферы культуры. Потому что, калі мы прыгадаем восень, там адбываліся жудасныя рэчы, яны працягваюць адбывацца, але тады памер і хуткасць як бы рэпрэсіі она зашкальвала. І потым... Так, а навошта трэба было пераназываць фонд культурнай салідарнасці? Папярэдняя назва, як на мой густ, таксама была неблагая. Так. Ну і вось я працягнуў просто логіку выказваць, каб вы зразумелі маю. І калі гэтая структура стала абрастаць людзьмі, таму што спачатку гэта быў я адзін, а цяпер у нас на дадзены момант каля 25-27 чалавек задзейнічана ў працы арганізацыі, то натуральна трэба было адбудаваць зоны адказнасці і хто куды бяжыць, так. Таму давялося там падзяліць гэта, але бы я не сказаў ўсё ж такі, што я аднаасобны там кіраўнік, потому что я заўжды раюся, і ёсць Александр Чахоўскі, выканаўчы дырэктар, напрыклад, ёсць Мікалай Халезін, які адказвае за канкрэтную тэму, гэта якраз рэформы, да, наладжвання працэсу абмеркавання рэформы, калі быць дакладным. І яшчэ шмат людзей, якія не публічна дзейнічаюць, бо яны знаходзяцца ў Беларусі, мы не эмігранцкая структура, як можа падацца як бы на першы погляд. І калі ўжо стала зразумела, што гэта ўсур'ёз і надолга, у тым плане, што мы не толькі рэагуем на рэпрэсіі, так, мы не толькі збіраем грошы і размяркоўваем іх тым, каму патрэбна, але мы таксама, ў прынцыпе, лабіруем там культурную повестку ў еўрапейскіх структурах. Мы, ў прынцыпе, бярем на себе адказнасць за абмеркаванне нейкіх пытанняў датычных развіцця культуры на нейкіх сустрэчах міжнароднага ўзроўню. Напрыклад, было паседжанне міністраў культуры краін усходняга партнёрства, дзе Беларусь прадстаўляла наша арганізацыя. Потому что натуральна, што арганізацыя, якая працуе у Беларусі і завецца Міністэрства культуры, ну, она крайне сумневна в плане аўтарытэтнасці і разумення працэсаў, так, аб'ект. Таму дзейнасць вось так неяк завіравала. Потым з'явілася ідэя падумаць, што будзе далей з нашай сферай пры тым, калі прыйдзе новая ўлада. Таму з'явілася патрэба вось у менеджерских наших функциях, з якімі мы справляліся ў розных сваіх праектах, а цяпер мы працуем дзеля ўсёй сферы, так. І поэтому адладзіць трэба гэты працэс цяпер. Гэта каласальныя нейкія міжнародныя кампаніі, напэўна, самая гучная з іх звязана з БТ, Еўрапейскім навчальным саюзам і Еўрабачаннем. І калі так збоку там ці зверху падаецца, што тут все само собой адбылося, то гэта не так. Гэта вялікая праца десяткаў людзей, да якой былі падлучаны і медіа, і эксперты, і еўрадэпутаты, і розныя структуры еўрапейскія. Там это, ну,
это дарагога каштуе. Ну і карацей, гэта ўсё стала нагадваць ўсё ж такі некую іншую арганізацыю будучыню, так, якая бы мела сэнс і мела бы актуальнасці ў новай Беларусі. І таму мы зразумелі, што назва Беларуская рада культуры, там, ці па-ангельску, там, Беларуся Council for Culture, ці па-руску Беларускі савет па культуры, хаця савет можна рада казаць і па-руску, то яна больш зразумелая, па-першае, людзям, так, які працуюць у гэтай сферы. По-другое, больш зразумела нашим партнёрам, якіх пастаянна трэба шукаць в плане абмену інфармацыі, в плане пошуку нейкіх сродкаў, у тым ліку на развіццё сферы, у тым ліку на падтрымку культурных дзеячаў. Таму гэта назва просто спрашчае, да, камунікацыю в працэсе наших абмеркаванняў, потому что, в прынцыпе, па шчырасці я не сустрэў ніводнага чалавека, які бы вымавіў нашу гэтую назву беларускі фонд культурнай салідарнасці адразу і без памылак, не паблытаўшы ні словы, ні ўсё астатняе. Это таксама іміджава важна, тому што 4 словы ўсё ж таки для назвы даволі грувастка. Сергей, хто з вами працуе ў радзе? Каго мы можам назваць, не баючыся, што, так бы мовіць, яго падставім? Мы вырашылі, што пакуль публічна мы называем 3 чалавек. Акрамя мяне гэта Александр Чахоўскі, вядомы у даваенны час, я не ведаю, дарэвалюцыйны, мірны час, вядомы прадусер класічнай опернай музыкі, тэатральны прадусер, які працаваў з опернымі спевакамі. Ён прадусер Маргарыты Ляўчук, хаця бы, там, каб было зразумела, так. Гэта Мікалай Халезін, якога, я думаю, все ведаюць, што цікавіцца, в прынцыпе, падзеямі ў Беларусі, арт-дырэктар свабоднага тэатру, які на нашу прапанову далучыцца сказаў, што шчаслівы вярнуцца ў сферу, таму што ён апошнім часам займаецца палітычнымі пытаннямі даволі актыўна. Гэта 3 чалавекі, хаця, як я кажу, структура налічвае 25-27 чалавек, у прынцыпе, які задзейнічаны ў нашай працы, плюс у нас ёсць борд, да, рада, якая абмяркоўвае пытанні, у ёй 10-12 чалавек дадаткова, якія вызначаюць нейкія кірункі дзейнасці і бягучыя пытанні на абмеркаваннях. Таму магу сказаць, што большасць актыўных людзей у Беларусі і па-за ёй, які баліць за Беларусь у сфере культуры, мы аб'ядналі. У вас ёсць нейкі офіс ці пакуль толькі віртуальны адрас? Ведаеце, на гэта пытанне заўжды адказваю, у мяне няма дома, так, і няма там базы. Потому что от момента, калі я прыняў рашэнне застацца, каб адбудаваць гэтую працу і не вяртацца ў Мінск, по дарозе на Мінск з Варшавы, я змяніў 17 лакацый за 9 месяцаў. Цяпер я знаходжуся ў Талліне у дадзены момант, але дзе я буду знаходзіцца заўтра, паслязаўтра, я сам не ведаю. Зараз мы ладзім творчую рэзідэнцыю ў адной з краінаў, хочам прыняць там пакуль 10 чалавек творцаў, які прайшлі там праз рэпрэсіі, якім патрэбна проста выдохнуць, да, на нейкі час, а потым вярнуцца на радзіму, Беларусь. І калі ўсё добра, будзем пашыраць гэты кірунак дзейнасці. Таму цалкам магчыма, што я апынуся ў нейкай іншай краіне, і гэта будзе вось так. Да перамогі, відаць, вось такія целарухі. Таму што натуральна, што я не магу нідзе асесці, бо адзінае месца, дзе я бачу сябе, гэта Беларусь, Мінск. Так, калі мы гаворым менавіта пра рэпрэсаваных дзеячоў і творцаў беларускай культуры ў наш час, якім патрэбная дапамога і салідарнасць вашай арганізацыі, то пра які лік ідзе гаворка? Паводле вашай ацэнкі, колькі такіх людзей у Беларусі ці па-за Беларусю цяпер? Вы маеце на ўвазе тыя людзі, якія нейкім чынам так, якія перажылі там досвід рэпрэсій за сваю палітычную пазіцыю ў сферы культуры, ці, скажам, не могуць ажыццяўляць сваю дзейнасць. Так? Я зараз тады зазірнуў наш гэты спісак і пастаянна аднаўляецца, но бачыце, праблема ў чым? Па-першае, не ўсе выпадкі вядомыя нам публічна, потому што мы карыстаемся ўласнай інфармацыяй, глядзім як бы па сваіх каналах і паведамленні нейкіх СМІ. Вось на сёння нас зафіксавана. То есть мы карыстаемся адкрытымі крыніцамі і сваёй інфармацыяй.
і я думаю, што гэта зусім не тая лічба, якая адпавядае рэчаіснасці. На сёння там блізу 600 чалавек там у нашай базе рэпрэсаваных, і шмат хто просіць не паведамляць, шмат хто просіць не кажа пра гэта. Да? У нас ёсць сітуацыі, калі мы цалкам выпадкова дазнаваліся, што чалавек там месяц таму 15 сутак праседзеў, так? Нікому пра гэта не сказаў. І шмат просто сітуацый, дзе яны не апублічаны. Таму гэта лічба досыць умоўная, каля 600 чалавек пасля 9 жніўня, звольненых, арыштаваных, там, і розныя віды там ціску, які зазналі. З гэтых людзей мы спрабавалі звязацца практычна з усімі. Звязаліся, каго знайшлі з гэтага спісу, і плюс тыя, якія самі да нас звярнуліся. З тых людзей мы падтрымалі нейкім чынам больш за 600 чалавек. Тут цяжка падлічыць, бо там былі і гурты, і калектывы, і супольнасці, і гэтак далей. То есть у сітуацыі кейсаў, менавіта тых выпадкаў, па якіх была аказана ці творчая падтрымка, ці псіхалагічная, там, фінансавая, кансультацыйная, нешта мы там дапамаглі з выездам і гэтак далей, то гэта, я думаю, лічба будзе 278, апошняя актуальная лічба кейсаў. То есть один кейс равняется одному человеку альбо целому коллективу людей. То есть тут умоўнасць лічбаў такая. Так. Я бы теперь попросил вас, и можете сказать про некие конкретные проекты, программы ці кампании, у якіх Рада беларускай культуры будзе удзельнічаць і арганізаваць у бліжэйшы час? Што гэта такое будзе? У нас жыццё віруе кожны дзень. У меня, в прынцыпе, адчуванне вось гэтага з аднаго боку аднаго дня з таго моманту, калі я вырашыў часова застацца па-за Беларусю, што гэта адзін камандзіровачны дзень для мяне. Так? З іншага боку, адзін працоўны дзень змяшчае ў сябе, магчыма, тыдзень, да? Потому что канцэнтрацыя падзеяў і працы такая, што падаецца, мы настолькі хутка бяжым, таму там рэалізаваных там больш за 30 уласных праектаў, так ці інакш там звязаных, да, з нашымі магчымасцямі. То есть гэта лічба таксама ўражвае, потому что я думал, што я працую ў шалёным тэмпе ў Мінску, калі браў на сябе там 3-4 праекты на год, да. А тут за 9 месяцаў фактычна 30 праектаў вырасла, якія там будуць жыць самі па сабе. З таго, што ўжо можна анансаваць дакладна, мы запустим вельмі важны працяг праекту «Артысты перамогі» у выглядзе медійнага праекту, які будзе сябе ўяўляць канкрэтныя гісторыі канкрэтных асобаў, якія упісаліся вось у гэтую тэму, да, падтрымкі, дапамогі, не пабаяліся выступіць, выйсці, сказаць, не прамаўчаць і гэтак далей. І надзвычай важная ідэя, якая менавіта сёння будзе агучана. Літаральна праз паўгадзіны, як мы размаўляем, мы ініцыюем правядзенне міжнароднага тыдня беларускай культуры. Гэта дзень, якога не было і які варта было, відаць, заснаваць. І мы спадзяёмся, што гэта стане традыцыяй. Калі як у Беларусі, так і па ўсім свеце мы можам казаць пра нашы культурныя здабыткі, мы можам падымаць нашы сцягі, мы можам ладзіць канцэрты, выставы, розныя імпрэзы. Мы павінны гаварыць пра тых людзей, які пацярпелі, якія зараз сядзяць у турмах, у тым ліку. Са сферы культуры на сёння, калі я не памыляюся, 37 чалавек звязана з культурай, з'яўляюцца палітвязнямі. І гэтую ідэю падтрымалі дэмакратычныя сілы. Святлана Ціхановская сёння зробіць зварот з гэтай нагоды, таксама свой зварот. Павал Латушка рыхтуе. Таму я спадзяюся, што гэта будзе падзея для ўсіх беларусаў, і ў будучыні яна трапіць у афіцыйны каляндар святаў. Як Дзень культуры Швецыі, напрыклад, Дзень культуры Японіі, да, які там з'яўляецца дзяржаўным святам. І калі мы шукалі гэтую дату, таму што хацелася нейкую кропку знайсці, ад якой можна адштурхоўвацца, то мы вось яе, я думаю, знайшлі. Гэта ідэальнае сутыкненне некалькі падзеяў. Гэта 7 ліпеня, калі нарадзіліся Янка Купала,
Марк Шагал, па некаторых звестках, бо там 6-7 ёсць варыянты. Ян Чачот, таксама па новым стылі, ну і па новым стылі Купалі адзначаецца 6-7 беларусамі. Таму вось гэта ўсё, Купала, Чачот, Шагал, Купалі, дае нам нагоду гэта распаўсюдзіць у прынцыпе на ўсю культуру і прапаноўваць, там, ускладаць кветкі да магілаў, помнікаў нацыянальных герояў там у Беларусі і па-за межамі, узгадваць нашы песні, спяваць, там, ну, все што заўгодна. У нас у спісе актыўнасцяў, калі мы рабілі мазгавы штурм, было парадку 60 ідэй, як можна адзначыць. І паколькі гэта не змяшчаецца ў дзень, то мы вырашылі абвесці тыдзень, да, з 5 па 11 ліпеня, і кожны абірае там у які дзень і што ён можа зрабіць. Таксама хочам ініцыяваць там флешмобы паэтычныя, нейкія падзеі, які можна падтрымаць віртуальна, падзеі, які можна паўдзельнічаць рэальна, і я спадзяюся, яны бяспечныя, у бяспечным фармаце будуць для людзей, які ў Беларусі. Далучацца да адзначэння дня народзення Купалы, які там будуць праводзіць, я думаю, што і музеі звязаныя з Купалам па Беларусі. Карацей, безліч ідэяў, і тут мы спадзяемся ўжо на водгук і на актыўнасць тых беларусаў, якім культура важна, а калі яны завуць беларусамі, то значыць культура для іх важна. Сыходзім з гэтага. Сергей, теперь я бы хотел бы вам поставить питание больше агульного плану. У своим манифесте, как можно так сказать, стварэння Рады, вы заявили, что Беларуси потребна новая культурная политика от новых культурных менеджеров. Что вы разумеете под новой культурной политикой? Ну и, может, несколько слов про этих новых культурных менеджеров. Бачите, мы не сыходзілі ад пачатку з таго, што мы такія разумнікі, і паколькі мы ўсё бачылі і чулі, і там па 20 год, а хто і болей працуем у гэтай сферы, што мы можам прапанаваць і навязаць нашы бачанні. Так? Была такая засцярога, калі ты бярэш адказнасць на сябе за нешта, то ты хочаш як бы выказацца. Я ад сябе тут выказацца хачу, але ў межах дыскусіі абмеркавання. Я не хочу навязать свою там картину бачення да, свету. Я хочу наладить процесс абмеркавання разом вот, с Миколаем Халезиным, нашей командой, где выказаліся бы все тыя, кому болить да, за эту тему. Поэтому у нас распрацавана мапа реформаў, дорожная карта, по якой мы рухаемся. И зараз мы на этапе там анкетавання да, і збору інфармацыі про тых людзей з розных сфераў культуры, кіно, літаратура, там, выяўленчае мастацтва і так далей, якія гатовы размаўляць, прапаноўваць, дыскутаваць. То бок для мяне гэта выглядае як працэс, які мы наладжваем. Мы тут менеджеры, да? Власна, пакуль мы, я спадзяюся, што сістэма вось гэтага арт-менеджменту, яна таксама будзе адбудавана, таму што, на жаль, усе мы самавукі да, у гэтай сферы. Арт-менеджменту ў Беларусі не вучаць, школы такой няма. У інстытуце культуры я не ведаю, там умоўныя нейкія, напэўна, ёсць курсы, але яны да рэальнасці дачынення не маюць. І таму мы хочам выйсці на тое, каб адбылася дыскусія, адбыліся размовы в працоўных групах па тэмах, каб у гэтых групах былі выпрацаваныя нейкія канкрэтныя пункты, про які можна казаць, і каб гэта потым злучылася ў адзіны дакумент, які мы умоўна пакладзем на стол там кіраўніку новым, да, па якім, магчыма, мы будзем жыць далей у гэтай сферы. Таму кожны з нас зацікаўлены ўзяць удзел у гэтым працэсе, у наладжванні яго, абмеркаванні, матывацыі, каб максімальная колькасць людзей актыўных выказаліся. Таму вось такім чынам. Там пакуль я тут толькі адзін з удзельнікаў гэтай меркаванай дыскусіі, да якой мы зараз ідзем. Ну, паколькі мы говорим про новую культурную палітыку, так я на заканчэнне не могу вам не поставить питання про, так бы мовіць, старую культурную палітыку. Что вы скажете про тую культуру, ну, якая таксама называе себе беларускай, але ажыццяўляецца за афіцыйным дазволам і падтрымкай улада ў Мінску. Людзі, якія працуюць у гэтай сферы, это хто? Вашы ворагі? Можа, засакрэчаныя прыхільнікі? Ці абыякавыя вам?
Ну, ведаеце, тут якраз з чаго і з'явілася гэта ідэя паспрабаваць пагаварыць пра новую культурную палітыку і як можа выглядаць сістэма кіравання культурай у новай дзяржаве, з той думкі, што ну, была вялікая рызыка, да, калі вот зайсці там трошкі ў будучыню у тым, што сістэма захаваецца, просто памяняюцца людзі. То бок умоўна мы выганем з Мінкульту старых і кепскіх, так, і напоўнім гэты будынак маладымі там і хорошымі, і сістэма запрацуе, да. То есть замест дрыгі паставім нейкага куратара іншага, які не будзе дапускаць там да дзяржаўных мерапрыемстваў там чырвона-зялёных умоўных, да, і будзе зводзіць рахункі там з гэтымі ўсімі апанентамі умоўным, так. Вось каб гэтага не было, уласна, і мусіць быць такая структура паміж творцамі і дзяржавай, так, якая бы гэтыя вуглы якраз згладжвала, якая бы лабіравала культуру як сферу, якую фінансаваць па астаткавым прынцыпе, так, як зараз адбываецца, ну, просто дзіка. То есть якая бы культуру ўсё ж таки ўздымала і яе важнасць. Вяртаючыся да вашага пытання, ёсць розныя людзі, так, як у гэтай сферы з тых, хто застаўся ў дзяржаўнай сістэме кіравання. Кажу гэта дакладна, бо даводзілася ладзіць сустрэчы Святланы Ціхановскай як з дзеячамі нашай незалежнай культуры, просто каб такая азнайомленчая была размова, каб кожны просто падзяліўся сваімі меркаваннямі, каб Святлана пазнаёмілася з гэтымі людзьмі. І была цікавая таксама сустрэча з тымі, хто працуе ў дзяржаўных установах культуры, і людзьмі лаяльнымі, так, да зменаў, якія іх чакаюць, і які таксама дзяліліся сваімі меркаваннямі, чаму яны там не падтрымалі, напрыклад, там тую забастоўку, да, там ультыматум, чаму яны працягваюць працаваць, як яны бачаць змены са свайго боку. І гэта таксама была, ну, вельмі пазнавальная сустрэча, таму што ты разумееш тады матывацыю людзей. Спачатку ты можаш абурыцца, чаму вы там не падтрымліваеце, чаму вы не сыходзіце, чаму вы там едзеце, я не ведаю, там на свята адзінства в Брянск, там, да. Але пры гэтым, калі ты глыбей зазірнеш у чалавека, ты разумееш, што ў яго ёсць свая ўнутраная праграма, да, і свая дэманстрацыя нязгоды, якая выяўляецца тым ці іншым чынам. Не могуць аднолькава ўсе па шчелчку, асабліва ў нашай сферы, дзе людзі творчыя, амбітныя, дзіўныя, да, там у добрым сэнсе. Яны не будуць там шыхтавацца, да, там і на нейкі заклік рабіць адно і тое ж. Таму гэта таксама трэба ўлічваць, і я думаю, што ў нас няма ворага. У нас ёсць проста людзі, які пакуль вагаюцца, ёсць людзі разгубленыя. Ну, а колькасць адмарожаных на всю галаву, ну, як бы я бы вызначыў як у межах статыстычнай памылкі. То есть ёсць як бы зусім кепскія прыклады там тых людзей, якія адкрыта падтрымліваюць злачынствы, гвалт і ўсё астатняе. Ну, яны настолькі незначны, і яны самі сябе пакаралі ўжо гэтым. Я думаю, што это само па сабе просто адваліцца. Мы нікога забараняць, таму што таксама досыць папулярнае пытанне гучыць на наш бок. Што вы думаеце рабіць, да, вот, з тымі, хто там выказаўся? Там, что вы сделаете с певицей Славой, которая поехала на Славянский базар? Вы запретите выступать в Новой Беларуси? Было такое пытание. Слушайте, мне вот абсолютно не хвалю вот, там певица Слава, потому что, когда мы отбудуем систему таким чином, что люди будут зняты, принамсі, там, с информационного, культурного поля русского поступова, да, то ну, люди просто не будут ведать, как и мы с вами, да, кто такая певица Слава. То есть это проблема просто отбудовы изноў жа працэсу. Як адбудаваць працэс так, каб певица Слава приехала, на яе ніхто не пришел. И все. То есть, ну, не трэба подавать у прокуратуру там нейкі там патрабаванні забараніць гэты канцэрт групы там Бутырка, не ведаю. То есть, не, трэба, ну, по мне думаць стваральна і канструктыўна в тым плане, каб гэта адбылося само сабой, і людзі самі зразумелі, што ну, група Бутырка это, ну, зашквар, да. Таму так бачу аптымістычна ўсё. Я спадзяюся, што мой аптымізм перадасца іншым. Я думаю, што на гэтым аптымістычным і канструктыўным акцэнце сёння мы можам і закончыць
Нагадаю, на каналі Свобода Преміум з вами на сувязі були Ян Максимюк і Сергій Будкін, з яким ми говорили про мети і плани нядавно створеної Ради білоруської культури. Усього вам доброго, заставайтеся в доброму здоров'ї і со свободою. Дякую, Сергій. Дякую вам, Ян.